Віталечки мої шановні, я сподіваюся, мене добре чувати. Йо, ніби гук такий самий, як і був, правда? Такий самий, як і був. Ну, плюс-мінус нечто подобне. Я сподіваюся, що все ж таки я перемог. Ой, гэтую сістэму, і ви не уявляєте нават яким чынам. Я просто повернуся, як яно было. І пераналадзіў усё, як яно было, і нібы яно спрацавала. Віктор, честь, як się masz? Jak leci? Czy czekasz na wiosnę już? Bo ja tak, ja już zmęczyłem się z tej zimy. Czekam. Wiesz co? Mam samochód stary, który ma w bieżącym roku 20 lat. Cholernie zmęczyłem się ten akumulator wyciągać z niego. Bo gdy jest poniżej 10, to od razu nie odpala rankiem. Wiesz? To jest dziwne, bo akumulator jest nowy. A gdy przyniosę go z domu ciepły, to od razu odpala. Bez jakichkolwiek problemów. Dziwne sprawy z tą elektryką. Ja robię prawko, ale mi coś nie idzie. O, to teraz? To wkrótce będą egzaminy? Nie? Prawo jazdy. Czy ja dobrze rozumiałem? Jak będę gotowy. Dobra. Так, мы будем чакаць зараз наших хлопцаў. Нашу сапраўдную беларускую шляхту, якая хутка далучыцца, а адпаведна, мне там пацвердзілі на сёння, што Шаграэль будзе з намі, каточак. Бум. І адпаведна, што ўсе на месцы. Ён жа ж Усяслаў, ён жа ж Алексей, карацей, той яшчэ шпех. Вось, зараз пачакаем, як яны там, што яны там, не ведаю. Ось, але павінна хутка, вельмі хутка выбачаюся зараз. А, о, гадзіннічак ёсць. Усё, 2 хвілінашкі, яны павінны далучацца ўжо. Ось, наконт магільшчыка не ведаю. Гэты канспіратар нічога не пісаў, нічога не сцвярджаў, але вельмі на яго спадзяюся, бо ён у нас з гэтым Detector Movement. Ён нам патрэбны, бо мы сёння, дарэчы, у гэтай гульні збіраліся ісці на вышэйшую складанасць. Tak, czy jest możliwy atak Rosji na Litwę? Słuchaj, wiem, że nie dzisiaj. Nie dzisiaj, nie jutro. Ja nie wiem, w jakim stanie jest wojsko rosyjskie, ale chyba nie. To jest raczej co? To nie jest bajka, ale to jest jak część propagandy, wiesz? Ale przede wszystkim też trzeba pamiętać, bardzo dobrze pamiętać, że są nieadekwatni, po pierwsze, i po drugie, gdy zobaczą słabość, to wtedy niebezpieka będzie podwyższona. Trzeba to pamiętać, bo oni boją się tylko siły. Nie rozumieją ani rozmów nijakich, ani faktów. Nic nie rozumiem oprócz siły. Takie sprawy. Tak. Gdzie tam moja szlachta? Czekajcie, ja od słońca odwernu się. Ось лепш на землю глядзець. Падабаецца мне гэты відок. Нагадаю, заўтра у нас будзе Вядзьмар 3. Мы будзем з вами разбіраць беларусізатар, які я раблю. Пройдземся, прабяжымся, праляцім па ўсіх памылках, па ўсіх праблемах, якія існуюць. Магчыма, хтосьці, хто паглядзіць, яшчэ не падпісаны на канал, то ўбачыць, як я плённа працую над беларусізатарам, і тыя памылкі, якія я ўжо спаткаў, ён ведае, як выправіць. Вось, і падкажа, адпаведна, можа з'явіцца, Усяслаў далучаецца. Вось, і падкажа, як выпраўляць гэтыя багі, якія маюцца ў рэдкіце, і чаму яны існуюць, і як іх абыходзіць, каб захаваць. Потому што тэкст я знайшоў, шмат дыялогаў пазнаходзіў, але шмат, так адносна шмат, усё ж такі недзе 20% дыялогаў, якія пазнаходзіў, яны
не тое, каб не адпавядаюць, а іх проста немагчыма захаваць. То бок я іх перакладаю, націскаеш сейф, выскоквае проста памылка. Там ёсць, карацей, асобны функцыянал валідатар, які валідуе гэтыя дыялогі. Вось, і калі у дыялогу існуе нейкая праблема чырвонага колеру, ну, карацей, завтра пакажу ў дэталях, я напісваю, што гэта за памылка, і, карацей, нічога не дае захаваць. То бок гэты дыялог залішаецца тым самым, у тым стане, які быў да перакладу. Ну, карацей, ёсць свае хібы, нюансы, ёсць свае дэталіка, якія я хацеў бы вам распавесці. Магчыма, як я казаў, хто паглядзець, той падкажа, што можна з гэтым зрабіць. Бо інакш прыйдзецца рабіць рэверс-інжыніринг, вось, і на ўласным досведзе праз уласныя праблемы, час і гэтак далей вылучаць праблему, дзе яна знаходзіцца ў кодзе. І, адпаведна, ее мануальна такім чынам вырашаць. Вось, так што вось такі план. Вось, завтра я ўсё пакажу, раскажу, магчыма, пагуляем, вядома, пагуляем, бо, напрыклад, у пралозе, мне падаецца, там 2 ці 3 дыялогі толькі не перакладзены. На жаль, самы першы дыялог, які ідзе з Йенніфер у замку Каэр Морhen, ён немагчыма перакласці, бо ёсць дзіўная памылка. Слухайце, вось, калі так ужо заняць гэтую маўклівую паузу, каб не маўчаць, вось распаведу, уявіце сабе, там жа ж, хто калі ведае Вядзьмара, першая гэта пралогавая сцэна, Геральт купаецца, мыецца ў балеі, а Йенніфер яму дасылае пачварынку туды ў гэтую балею. І вось, па сутнасці, размаўляюць толькі Йенніфер і Геральт. І такім чынам, там, пераклаўшы ўсё, захоўваючы гэтае ўсё, я бачу, што памылка тычыцца 3-га персанажа, якога агучыў нейкі актор з імём Зжоля, падаецца, вось так ён быў. І я, знайшоўшы яго ў функцыянале гэтага дыялогу, я яго выдаліў, і тым менш ніяк не паўплываў на магчымасць захавання. Вось. Вось такія хібы, разумееце, то бок персанажа, якога там нема ўвогуле у дыялогу, хтосьці з праграмістаў там захаваў. Вось. І такім чынам зараз немагчыма перакласці, проста што узнікае гэтая памылачка, і ўсё. Гемарой. Яшчэ даволі распаўсюджаная памылка, якая не дае лакалізацыю зрабіць у некаторых дыялогах, гэта палажэнне камеры. Хто б мог падумаць, правда? Вось гэта мяне здзівіла вельмі. То бок нейкая памылка чырвонага колеру ўзнікае, калі камера залазіць кудысьці незнаёма. О! Магільшчык, вітанкі! Я сёння ўдзельнічаю, але не аб тым... А чаму ты не ведаеш? Якая халера, слухай, Магільшчык? А ты дыскорд увогуле чэкаеш? Я ж вчора пісаў, там людзі сэрцайкі паставілі, падабаечкі паставіць. Давай заходзь. Давай, шаноўны, мы чакаем. Пакуль што толькі ўсе на месцы там далучаецца, каточак чамусьці лівае, я не бачу яго. Трэба, мабыць, яму ў тэлегу напісаць нешта. Можа, спіць? О, вітанкі, Шагрэль піша. Я праспаў, затрымаюся, згуляйце першую катку без мяне. Окей, зараз буду збірацца. То ты таксама праспаў. Зараз Усяслаў далучыцца, то мы удваіх пабежым кудысьці. Рада, што завітаў, давай. Часцей завітвай такім чынам, каб далучацца. Так. Ну што, сувязь ёсць? Размоўная спіш is unknown. Давай пачакаем, можа ёсць ён тут. О, прыбег. А дзе гук? Шаноўны Алексей, дзе гук? Дзе гук?
Чуєш мене? Цікаво, до речі, у Дискорді ніяке обновлення було, ніяка канапа. О! Вітанечки, радижуть. Як справи? Нормальово, як твоє. Суперськи. То ви працюєте, гуляєтеся. Я сьогодні заїбався. Ти навіть не уявляєш. Пошли, коротей, хлопці спозняються, побігли. Одразу місію возьму собі яку-небудь, де побіжимо. Добре. Я сьогодні, бля, з 6 ранку, просто не підіймаючи голови, як раб, натурально, ти розумієш? Тут ти просто для раба, ну, бадьора гучиш, бо я коли сьогодні попрацював, у мене просто ватна голова, і я хочу прилечь. Прилегче криху. Ну, криху. А я вже все, очі зліпаються, коротше, але ж обов'язок, аудиторія, усі справи. Ну, так, у тебе є драйвер. Так куди ти біжиш, слухаємо? Ти місію обрав? Я за тобою просто твої історії почути. Ми як рети, слухай, як минулий раз, бігли гусями один за одним. Ну так, я ще хотів там, мені треба Discord вивести. А Бо ти... я там зараз хутару сам з собою. А, ну давай, паладин вітанки, краб на галерах, ну, є таке. Так, а де это? Так, я зараз візьму місію, нам треба ще з тобою зладити сумісну трансляцію ніяк. Ми зеленую не будемо чапати, давай ми з тобою візьмемо блакитну. Так? Добре. І ми, ну добре, будемо дату типзіть. Незнарок, вітаночки, ради хлопці вас бачить усіх. Не глядячи, що вчора бачились з вами, але все одно ніяк сумного було без струму раніцею, каб я гэту працу. Де б таку працю знайти, каб не працювати, а? Каб гроші тільки давали. Не ведаю, може не існує. Так. О, сумісна трансляція. Бути стримером просто, ведаєш, і все. Ну, вельми хочеться накрутити. Які просто заробляє гроші тим, що гуляється. Але мені подається, що тут так само є свої нюанси, бо ти будеш отримувати дофамін, ну, завсюди. Гудки. Так, stream together. Так, ти натиснув там уже на посилку? Так, invite guest. Так, да, я зробив зараз. Копі. А, так ти все, ти вже сам зробив, так? Так, я створив, ти у чатику там натисни на посилочку. Добре. ВРВ, вітанки, халтуриш по раніцах, а ми чекали Відьмар завтра ВРВ, завтра зранку. Завтра у мене на ранок 2 споткання, і я повинен їх завершити до половини 11. Ось. Больше нічого не повинен. Не, хоча ти ведаєш, може сьогоднішні араби, які були, ось вони можуть вернутися нам у п'ятницю. Завтра, то бок. Ой, не хочу. Давай это ВРВ, про что инше, крати... Да? Здоровки. А вы еще не собрались? А мы миссию мы взяли уже, коли что. Но мы чекаем в этом. Добре, без проблем. Нет, а ты долучайся. Мне еще Витаю, Незнарок. 5, напевно. Ну давай, поспешно. Ага. 2 споткання з дівчинами, паладин каже, ага. Гляді ти. А Жанка в курсі споткання. В курсі. Вітанки, Мигельщик, як справи? Вітаночки. Так, хотів напужати, отрималось. Я був впевнений, що ми сьогодні ні во що не гуляємо, а потім гляджу, хлопці запускаються успішніше. Ну... Так, я не бачу. Усі на місці. Де ти? Ось усі на місці. Я натиснув, але там як гесть. Мені кажуть, що я не був приглашений до колаборації. Так, бля, ще й долучать вас усіх треба. Так. Ні, там треба, подається, було скопіювати посилку, щоб я з кодом була. З кодом. О, ось так, мабуть. Давай. Копі текст.
Посылочка номер 2 полетела. О, тут, подається, повинно працювати, все. Що? Я, до речі, сьогодні працював під твоє стрими, могильщик, але ти уявляєш? Я навіть нічого написати не можу тобі. Не простое, что у меня руки з непотрібного місця ростуть, а простое, що не було часу. Тому я глядів, але навіть нічого. Я просто на фоні працювала. Я там видатну гульню проходив, тому я впевнений. Я бачу, жаба тобі грити. було нормальово. Ну, там цікаві такі морди у їх писався. Так, усе славне місце, усе. Йость. Йозеф Швейк, вітанки, шановним. То є Lethal Company на максималках? Lethal Company? Я Lethal Company не Детальна пам'ятаю. кампанія. Чекай, що це знайоме? Гэта ВРВ 100% ведаеш, що таке Lethal Company. Ну, гэта кааператыўны, гэта... Френдслоп. Дзед нейкі Так верх само навёл. капчик. А, ўсё, не, паладзін. Усе былі папярэджаны яшчэ ўчора пра стрым. Проста што магільшчык не чакае Дыскорд, спазніўся. Дзяк, ну, але ж усё роўна, ты Про сабраўся. мяне можаш нічога не казаць. Ну, не, пра цябе няма што казаць, папроч таго, што ты прасраўся перад стрымом нармалю. Сам Добра, напісаў. Можна было просто казаць, гэта не ўслых. Да, і ўсё роўна ніхто не пачуе. Так. А каточак проста гэтае праспаў. Вось каточак, мабыць, усю ноч стрыміў. Потым з Янкаю кувыркаўся. Вось, ці з кім ён там кувыркаецца. А ўжо потым столькі спаць пачаў. З кампуктарам. Логічно, до речі. Спачуваю каточку. Так, ну я зайшоў у нейкую сесію. Давай да маёй Дзе вы? далучайся. Мы у камандным пункце, каля вось дзе задачы бяруцца. Бягу. Магільшчык атрымаў павестку на стрым, але праігнараваў. Ты ж, мабыць, на проста Дыскорд не чакаеш, правда? Так, я Дыскорд дуже рэдка кранаю ўвогуле. Ну. Не прайшоў графікацыю. На ўзрост. Бо маладзенькі душой. Магільшчык, а чаму ты такі худы? Шо? Чаму ты такі худы? Так я не ведаю, гэта максімальная таўшчыня, якая тут дазваляецца. А я таксама, як і ты выглядаю, бо я памятаю, што я сабе таксама тлустым рабіў. Ну ты таксама не той, каб тлусты. Я ж на гэта скардзіўся яшчэ пры першым запуску. Я памятаю, так. Олдскул вітанкі, заўтра маманты або танкі. Не олдскул, заўтра будзе вядзьмар. Мы будзем разбіраць беларусізатар. Мне патрэбна дапамога аўдыторыі, каб яны, магчыма, ведалі, я спадзяюся, што ведаюць, як перамагаць багі, якія ёсць у рэдкіце. Таму вядзьмар 3. І ўвечары, то не забывайцеся, дарэчы, на пятніцу на вечар на мяне выйшаў Міхась Гарэза. І Слэшар, і Вожык, дарэчы, пацвердзіў, у Халдайверс пойдзем. Малёвы рушняк. Ну, спадзяюся, што так. За дэмакратію. Так, ну там крацей Гарэза напісаў, што нейкі рэжым выйшаў новы. Я не ведаю, я просто не фанат гэтай гульні, таму там толькі варушняк цікавы. Калі разам усе. Так, ну што, паляцелі, можа, у траіх, каточак далучыцца, як далучыцца. Добра. Бо ён там пакуль вылежыцца яшчэ. І на латочак. На латочак сходзіць. Паляцелі хуценька гэтую дату, якую нам трэба скрасці, скрадзем. Вось. А маглі б у траіх у танкі катаць пенсіянеры. Олдскул. Мне падаецца, магільшчык адакладна званітуе ад танкаў, не? Ну чаму? Я агулам сімулятары люблю. Але ж ты казаў, што ты не Па гуляеш. адчуваннях да халеры казуальна будзе. Я люблю сімулятары, але не люблю казуалов. Яшчэ раз, Шаграэль, ты нешта сказаў?
Я пытаю, я еще сенс шерсть тебе уже запустил. Мы только что Нет, вылетели на сенс задачу. Добре, без проблем. Може мне хтось напише тоді у тебе, коли скончиться місію? Давай, добре. Конечно. Як скончим, то напишем. Дякую. Было б за що. До речі, шановний, гук-то змінився на лепше, я так розумію, але ж ці він той самий, як і був. А то ферму ми откатали з тазіку. Який гук? А я карацей набыў сабе прыблуду, якая павінна была гасіць шорганне па стале, па вось гэтых рэчах, ведаеш, каб не перадаваліся грукат. Вось, прысабачыў яе карацей, усё зрабіў. Потом у меня выявілася, што пазляталі, як яно завуцца, не дрова, а карацей налады на Apple Equalizer. Вось, і я ўсё пераналадзіў, і у сераду стрыміў ферму. Веселую? Так, з коровамі. Вось. любимая гульня. І выявілася, што ў мяне гук як, ну, натуральна у вядро раву, ты разумееш, просто. Так, спачатку, як заўсёды, ідзем на мостик. Не ведаю, я до гэтага часу не могу себе микрофон настроить ніяк, тому... Прямо, направо, налево. Направо, налево. Так, што я казаў Віктору на пытанне аб атаке рашцы на Літву? А мне падаецца, гэта ўсё гэта каламучанне вады. Што Расія, хутчэй за ўсё, не ў тым стане, каб штосьці зрабіць зараз. Дарэчы, хтосьці паглядзіце на труп, супраць каго мы будзем ваяваць? А то я апроч плямы нічога не бачу. Так трупаў няма. Ёсць, Ёсць. Твары з'едзеныя. Мабыць, гэта будзе прывід. Мабыць. Так, ну што, дадзеныя ў нас дзе? Чакай, я штосьці не бачу на мапе. Мапа, сацыяльны канструкт. Карацей, нам трэба ісці у гэта цек з рухавіком. Чуеце? Чуем. Так што давайте ў машынары. Буду паглядзець. А можа бонусам завалю? Заўжды трэба кругам ісці. Я не памятаю. Ну так, дакладна, можна пайсці праз гэты... Як это, вось тут, так, сюды. І... Ворог побач дзесьці швэндаецца. А хто? Макс активейт капчут. А мы яшчэ не бачылі, я толькі ведаю, што вораг. Мы ж радар. Дарэчы, я глядзеў там дзённікі распрацоўшчыкаў, яны будуць здаваць яшчэ па швару наступным крокам. Ну дык, а што ж сюды яшчэ дадаваць? Вядома, А грошы не буду даваць у гульню ці не? Ты ж ты які? Я калі, ну, падрыхтоўваўся, я ўвогуле пампаваў штосьці. Можа гэта быў патч якісьці. Ну, сёння штосьці спампоўвалася, я таксама бачу. Ну, яно там зусім малое нешта. Добра. Слухайце, а дзе гэты з машынары камп'ютар, які падкажа, якія нам трэба ў трубах? Так ты, можа, кроч до нас, мы просто прабежым не праз engine на воку. Ну, мы карткі шукаем тут. Вы праз каманды пайшлі, наколькі я разумею. Ну, мне падаецца прасцей, чым шукаць лічбы. Лічбы гэта не пра нас. О, ўсё, я знайшоў камп'ютар. Ну, добра. Давайте на хуткасць, хто хутчэй. Давай. Дарэчы, монстер хутчэй за ўсё там у цябе. 2, 3, 4, 6.
Монстер. Двери самі адчиняюцца, ці заўсёды так было. Заўсёды. 2, 4, 6. Я знайшоў дзве карты. У меня одна пока что. Две. Трэба 7. Здесь тут побольше монстр, магчыма, я зараз туды помру. Можа просто так пазнаёміцца. Шоу. Павітацца такі. Добрага стрыму, хлопцы. 2, Было б файна, 4. калі б я ще донати закидываю які. Ой, ніфіга собі те. Стіпли які. Ну, дык а шо, ён нас забіваць будзе. Гэты трэш-стрым У мяне три збіваць карткі. у прямым гэтым часе. Так, у меня 4. Дык все, пабеглі адчыняць тады. Ну, побегли. Ну, чамусьці падазрона нікаго няма. І І у мяне Ну, таксама, але да рэчы. ён побач швандаецца. Я яго на радары бачу рэгулярна. ён побач... Ой, всё, вось ён. Ага, та бабулька. Бабулька? Рэтрыт! Ой, тут мне драбач. Ты яшчэ са зброяй? Ну, я знайшоў, так. Тады абараняй мяне. Ну, пакуль... Ці сябе. Як атрымаецца. Пакуль сабе. Всё, сышла. Набойчиков не так шмат. А я толькі одну трубу пакуль што зрабіў. Ну вось, гэта і адказ на 2, 6, 7, 8. Дык я адзін тут бадзяюсь. Алло. Ну, бяры тады два раза хутчэй. 2, 6, 7, 8. Так, чырвоны. Толькі блакітныя. Вось чырвоны. Так, а далей... 2, 7, 8. Я тут зброю яшчэ трошки пашукаю. О, яна каля мяне. Смачна есці. Да. Якія вы, бляха. Добрыя. Смачна есці, так. Ветлівыя мы, так. Неверагодна. Добразычлівыя. Конечно, не быў, але я разумею, што у магільшчыка быў недавно кукінстрынг, адносна недавно. Так. Угу. Вось таму майце на ўвазе так. Ну, слухайце, хутчэй за ўсё, я так разумею, гэта былі касметычныя змены, таму што, наколькі я бачу, тут стала больш крыві, больш атмасферна. Дзякуй, Незнарок, што выкарыстоўваеш Вітанкі, Паўлік. гукі за зефірчыкі. Гэтага не чуюць, але пад рік-рол, канешне, бегчы вельмі не так пужае тоже. Ходзіць, бляха, ляпае сваімі лапамі. Так, один... Всё, бачу. Хотел сказать, адзінае пытанне, дзе гэты... Ён каля мяне. Машынары. Не, дзе гэты боксик? Усё, палез у вентыляцыю. Так, я кудысьці прыбег нейкі рухавік. Дар было Было б пасярэдзіне. неблага, калі б на гэтай мапе яшчэ азначаўся не толькі монстер, Ой, а яшчэ і вы. прабач. Ты, бляха, напугаў, скотынік.
Я Взял просто з драбаша ў спіну. хацеў хутка як это да сябе звярнуць увагу, што нам трэба не сюды, мне падаецца. Я такі думаю, адкуль у бабулі драбаш взяўся. Так, а куды тут? Всередине. Буль. Бабуль. А як это? Вы там неяк адзначце каля вас ён ці дзе? Это Я пашвара. нікога не бачу, Побач са мной нікога. Все. Але я нават не ведаю, дзе я сам, я нешта заблукаў у гэтай машыны. А куды Иди я до меня, прыйшоў? Маша. Ты боишься. А я не зразумеў, куды я прыйшоў. Ну ось там ты катакомбы унізе, там холера не ногу сломишь. Гэта Вот. я назад прыйшоў, бляха. Сёмая, бляха. Прайшоў паўз экран гэты і падумаў, што я яго ўжо націскаў. Ну так. Пайшоў нахер. Мяне сцежуць. А ты дробовик бери. А у мяне ёсць. Пытание. Тебе няма? У нас есть. Один на два. Двоих. Пайшоў нахер. Engine A. Я ад яго проста збег. Не, што ён на мой драбаш, ведаеце, як слану. Драбіна гэтая. Дык і ён такі самы. Это отбылось. А ён за вами ідзе. Лови танки, ТТХ. Таем. Так, вы уже там несете, я отплыву. Чекайте, у нас же гэты стрим. Скрасьце дату. Гэты сумесны, а чаму ён не запущен? Ці ён запущен? Де? Ну, так. Ну, запущенность гэта сацыяльны конструкт. А, гульны чат там асобна трэба запускаць было, падаецца, не? Ну так. Так, усё. Все, ты Чак, не, ну я трубы гэтыя вось адчыніў. Да халеры тревожная музыка, а я заблукаў у машынным аддзеле. Деду, як тут выйсці, алё? Вот, знайшоў. Так, ну, гэта калі такі што, ход я можна трубы ўсе націснуць. паадчыняў, то Так, бок так. там можна проста націснуць на панельку і ўсё будзе добра. І у мяне такое адчуванне, нібы каля мяне тупая гэтая паскуда. Не, ну за мной тут зараз бяжыць. Не, яна побач са мною. Добра. Ну все, я тады ўжо ўзяў гэты чемоданчик, мы ўжо бяжым на гэты. Так, яна мяне Во. абагнала неяк. Агульны чат ёсць. Так, вы калі там будете побач, тады павітайцеся. Центральны хаб, не падаецца. Так, где тут выйсці? І танки разами. О, нешта Што гэта знаёмае, тупае? я тут быў. Магчыма, гэта я. Таму што монстра побач са мной няма. Ну гэта выдатна, але зараз падаецца заблукаў. Вось, цяпер трошкі ёсць. Ну штосьці мне дапаможа тут. Боженька заўсёды дапаможа. Дык а вы дзе? Ну Я- я вось на мапе вось такі. Я машыны 200 направіў, таму Цэнтральны я хаб. зараз пайду адсюль. Там цэнтральны хаб патрэбны ці куды?
А, гэта выхад сюды. Кудись сюди, да, все. Control room. Чекай. Просто по мясцовасці. А, во, бачу тебе, О, побег. куди мені зараз? Бачиш? Ось сюди. Як гэта назовецца? На местности Монстр позаду. позаду не трэба. Бежить, бежить, бежить. Ретрит. Все, я... Все. Здається, Алсевич, вітанки. Давно бачыў у Руді там файны гэты мем Які? про Альсевича. Да, Про Альсевич. Алсевича? Это як гэты там, где Ясіяння гэты фільм, так? Где-то ты где? А я каля галоўнага ядра. А, ты А яшчэ все, не мы без гэта? тебе. Все, мы без тебе полетели. Я вам Не, палячу зараз. можно отчинить, не подается, так? Не, можна, я зачиню двері, бо тут прийшов гэты самий, ён до нас прийшов. Дык, а ты каля головного На шаттл бегче ці куди? Навошта? Ми вже на шатлі. Молодці. А ти так само заблукав, ці як? Не, я адчиняў дзверы. Вот ты бачишь, ось коли тап натиснуть, можно поглядеть ось такую маленькую коробку. Это Максим. Бачиш? А, ось як яно працює. О, Новий функціонал. Ось як яно працює. Ну, Ну, я чую, хтось там бегає за дверима. Ці то дід, ці то Не, ну, монстр. не, пакуль ён еще далеко. Падаецца, что не, гэта не ён. так усё, я каля шатла, калі што. Не, тут, я бачу, Опа, як на- він Блядь, лапає. што ты робіш? Ну, так, у нас гэты алярм. Треба як Пайшов нахер. спочатку, каб яны сюди збегали. Головне, каб яна не у нашу вентиляцію скочила. Чуєш Знімаю ти? вентиляцію. Говна, сюди йди. Все, погнали, ні? Чекай, я на себе її закликаю. Ти на шаттл іди, закликаєш. Іду. Що ти я думаєш? натисну. Нема дурних, натискай. Знайшов до кого залицатися. А, слышно. А ми кинули куди? Гэты? Ось я тут побач стою. А, Зі. все. Всё? Все, Видатно. Полетели отсюда нахер. Так, каточку запрошайте написать. каточка. Так. Так ось, про Лезь, мем лезь. гэты, про Альсевича. Ну, Там, потягивай. где «Осіяння» гэты фильм. Ведаеце, там есть гэтая сцена, где с топором, сякерой, ну, дзверы гэты там ён уюшыць. І там у Руді такі, як жаўчына, а Альсевіч такі, бюралізатар трэба, ці ёсць публізатар па гэтай гульні, мне падаецца. Вось. На шесце рагатаў доўга. Надвечное пытанне. Дзе беларусізатар Ягушка? Ну. О, так добра грошай надавалі тут. Дзе? Што ты, крахабор нейкі ці што? Нават Ну, 3000 3000. нема. У меня ёсць. Ну, у цябе... бо ты прынес там эту скрыню ці што? Да не, я просто знайшоў там 2 диски там. Ну, вось. Я так яшчэ трошки поназбирав грошей. Так, я зрабіў, так это... так у нас яшчэ аўтар ёсць мема. Вітаю, Паладін. Так Паладін зрабіў? Ці гэта я пераблытаўшымсці? Ці штосьці другое Паладін зрабіў? А, дарэч. Лёха, калі будзе гэты Build Twitch? Ну, я зараз працую, мне падаецца, што калі я паспею, можа быць гэта заўтра. Увечары завантажыцца серыя, бо у меня просто былі гэтыя адскія 2 тыдні. Я ўвогуле намагаўся, ну амаль што 2 разы на тыдзень выпускаць па 2 разы, но тут не атрымалася. Ну, я памятаю. Я амаль што абяцаў там кашулю Но парваў. мне прыемна, што вы чакаеце, так што...
У меня уже просто Так, гэты так, жорсткі чекаем. дыск ужо Зноў кавітанкі. забіты за гэтыя 4 тыдні. А чым Трэба забіты? яго клінапіць. Ну, таму што я спампую. Лёха, вітанкі. А, ты просто сходнікі захоўваеш? Усе? Ну так, каб калі штосьці не хапае, там же прям стрымы па 10 гігабайтаў. Та ты шо, Ну так, шаленство. вось так. Да, о, бачу Шаграэль ужо тут така. Ну, добра. Каточак, ты нас чуеш? Так. Ну, калі ўсе сабраліся нарэшце, то бяром сабе падвышаную складанасць. Ага. Згода? А вы дзе абіраеце Здорово. місію? Ну, там, дзе ты, Все, ну, абірай. добра. А я ўжо ў шадле сяджу, вас усіх чакаю, дзе вы там швэндаецеся? Падвышана гэта якая? Гэта жоўтенькая? Жоўтенькая, так. Мы зялёненькую мы мінулы раз двойчы зрабілі, таму... Reactor data, Easy kill the peasy. specimen. А чым будем займацца? Забіваць кагосьці ці што? Давайте kill specimen, мне падаецца. Было б Давай, цікава. мне падаецца, гэта самае кшоністае. Збіраем гарматы. Калі гэта будзе бабулька, ой, будзе цікава. А, ну вось Паладін кажа, што Рудзі потым яго падрэгадагаваў. Так што... Так, дзякуй вялікі, хтосьці падпісаўся. Халера, я Нічога заблукав. сабе. Дзе ты Лёха там заблукаў? падпісаўся? Лёха, на цябе не вы падпісаны? Не, вось жук. Не кажы. Лёха, ты разумееш, што гэта мінус 100 да кармы? Ды, можа, тут другі Лёха? А можа і другі, дарэчы. Здаецца, што Лёха ўжо 500 гадоў уже разам. Каточак, ты як там? Каточак заблукаў. Добре, я просто трошечки заблукав би. Вітанішки, фейкрейн. Вітанішки. Ой, пробачте, проспав ось так. А, так, до речі, до руки відок, Фоксі, фейкрейн. Все, Што за руки? Пішно би обновляв драйвера, поводі себе систему не видно. А чому ти спиш так довго, каток? Що здарилося? Ну, а пошні пригоди ось з трьохстальовками, з усім гетем, ну, ніяк догукнулися недобре. А Бо там якщо до спати, ранку це приємно. мається... Ще раз, що ви там? То ти, може, не железо собі придбав, ні? Ні, просто вирішив почистити, тільки працювало це благо. Там час продавать железо. Гэта я недавно... Саме час набивати. Я недавно сострав мімасик, які вже пілять, мабуть, по гэтых оперативних платах. Там, короче, девчина такая вельми смазливая запросила до себе айтишника з намеками. Айтишник поглядел у комп, спиздил 4 плашки по 16 гигабайт и заявил двери. Кинул в машину. Жах. Ён так гэта за працу бярэце уже не грашыма. Ну, До речі, А збираємо. що, ви вже усі оперативно. хлопці в сенсі? Що? Ну, ви усі персонажі змінили на хлопців. А, Ні, такі усе на месте девчина. Ні, ну так уся слава ще був. Так ён девчина, він просто у шаломе. В сенсі. Я просто... У меня А. просто я такая. Жанчына... Не все то девушина, что мягкое. Что ты там усе славу салал? Да, Так, не ведаю. зброї ніякої зброї нема, Ага. це херово. Але світлою. А що у нас? Забойство. Ми паляўнічі. Добре. Будем А- забивать при світлі. Дуже А я Голови возьму собі обгрызены. капсулу, а ви як хотите собі? Ну, я просто комусь типа кину. Смело так. Голов нема. Ай, гэта медуза. Гэта... Ага. Так, я вже чую її. Чую. Мгм. Десяти побач одразу ж.
Так, а чым яе там і вогнеметом бывает? Так, штосьці там такое. Замарозіць Чапай мяне. вогнём. Ой. Мне падаецца, ў гэтай, ну, вельмі Так. вялікі персанаж я себе абраў, зараз у дзверы ўжо не пролажу. 2 гарматы ў машынеры. Так, вогнемету механічным. Мгм. За лазером можна схадзіць і за вогнеметом. Я прибег назад. На шаттл. О, тут есть же капсулы. Ой. Капсулы уже зачинили. Ой-ой-ой, иди нахер. Я так и выхожу, тут я, да. А может без зброї. Хай даже хоть. Все, я бачу, Ну, што. головне, это ж капсулы знести спочатку. Якія капсулы? Ну, адраджэнне. Респауну. А, ну гэта вядома, што так. А іх, правда, усяго 4 на гэтай складанасці. О, я знайшов. Усяго? Так. О, я начепилась. В сенсі усього 4. Ну, паглядзі, Це Team больше. Respawn Left 4. А, Ты ну он, ёбаю. капсул. Не переслідуй. Так, шановні. Што А, здарылася? блях не ў той бок. Блядь! Яна што, з'ела кагосьці, ці што? Не, ледь на голову не скокнула. Усё, пабегла па Стрики вентыляцыі. злетели. Бля, Фокси, ё-моё, пиздец. Я ў паці з астатнімі, але не ў Ты там часе уже так з само астатнімі. запік. Так, магільшчык, ты паляцеў за лазером, ці што? Адлятало ўсё без конца. Ух. Інтэр'ер. Мапа. Цішэй. Яно нейкае больш агрэсіўнае. Што вы яму зрабілі? Это да. Ікру з'елі. На булку намазалі. Знайшоў 2 карткі. А может там про перазапускі, там же ж я перазапускаўся некалькі разоў. Але вось гэта дурня, канешне. Ну, и посадили на Twitch стрики. Та ўжо Потым такое як-небудзь. ж робяць. У мяне гэта, дарэчы, за сёння 3-й стрым, таму хутчэй за ўсё кагосьці з гледачоў дакладна Оля, злецілі. яна ў сталоўцы была. Не, ну за Ай-яй-яй-яй. логікай яны павінны былі б зрабіць гэта на дзень. Ну так, То бок лагічна. калі... Я быў упэўнены, што яно вось гэтак і ёсць. Но я таксама, яно бо гэтак не тэхнічна ёсць. не гаразд будь у каго могуць быць. О, глядзіце, що я знайшов. Знайшов зброю. Але- Ого, схавалася. Ну Фоксі кажа, що на дзень. Але, Бо ну, гэта трэба патэсціць. але тады якога ляду яно зляцела? Я Так, маю што шотган. Ха. Оу. Ка. А На Фоксі мі- кажа, што тэсціла нават. На мінулай складанасці гэтай медузе хапала 5 разоў стрэліць у твар, і яна адчаплялася. Зараз праверым. Хтосьці пайшоў за Злецела, кажа, вагнемётам? камат. Мы пакуль што карткі збіраем. Так, а хтосьці Блін, пайшоў новы стрім па машынеры? А я пайшоў, я зрабіў сіняе, зараз на чырвонае пайду, толькі зброю тут Добра, добра, пашукаю. добра. Я знайшов тільки одну. Мне пакуль што ніводны карт, не гэтай жоўты. А зброя пікае на гэтай складанасці? А на кароткай адлегласці. Адна картачка ёсць. У мяне 3. Яна каля мяне? Так, яна каля мяне. Галоўнае, што не каля мяне. Бяжыць! Раз, два, 3, 4, 5. І да пізды. Ух! Я спужаўся. І дала лішча. Не, не дала, бо яна бегла на мяне, але выйшла на тое, што яна бегла ў шахту ліфта. Ну, ліфта Куды я божухна. пайшоў? Бо Чырвоны яна не нават не кладзе. звярнула на цябе ўвагу. Ну, не. Ўсё ж таки звярнула. Але бегла... Заігнорыла. Так, ужо перад самым гэтай атакаю паляцела наверх. Звярнула, а галоўна, що не голову. Так. Это правда.
Так, каля мяне яшчэ адна гармата, каму трэба, то калі ласка А ты падыходзь. дзе? А ты на тап націсні, убачыш. А, дакладна, я ўсё забываюся, што тут ёсць гэткі функцыянал. Але тут тырчык, то бок гэта не другі драбаш. Гэта Так, тырчык. гэта лепш, чым нічога. То і правда, так. Чакаць цябе? А дзе ты? А, ўсё Я яшчэ там? так, стаю каля гарматы, калі што Я дзесьці падыходзь. побач. Дарэчы, яшчэ картку знайшоў. Ну, супер, ужо 5-я? Что ж ты такая упортая? Падбірай. Хлаба. Всё, ёсць зброя. У мяне одна картка, у цябе 4 ці 5. Падкажы. Ну, там ужо ўсунута 4, яшчэ адну маю. То бок Кішэні свае. агулам 6, яшчэ 2 недзе павінна быць. Раней яны Ты ляжалі з што такое? запасам. Чого там? Ёма! Що Тут кажа? є красиві червоні труби, неякі червяки повзають. Видали? Не. Нічого собі. Не, калі што мы першы раз гуляем на гэтай складанасці, таму... Чырвенейкі, гэта як у Star Wars, так, у Зорных Що войнах. це таке? Ти, Льоха, ще Ні, там підписався? з-под води просто ось такі червяки. Нічого ти, Льоха. Ти магнат? Ти що ти? Ти шляхта? Я з таго канца. Дякую тобі великий. Грошы, Що? грошы, картка. Так. Картка. У мяне 3 ў Уже з кішэні. тобой разом гэтый месяц. Усё, і у мяне ёсць, пагналі. Адчыняць. Пагналі. Яе побач няма. Добра. Я б яшчэ хацеў неяк выкарыстаць шчыт. Паглядзець, што з ім будзе. Падысці неяк да пачары. Супер карысны узяты радар, каб адсочваць перасоўванні. Ну так. Хтось із сквода павінен. Засоўвай сваё. Так, що за намек, Льоха, з хуткой? Ну я мап пам'ятаю, тримаю в голові, може варто мені Держи щось собі. підібрати, або щит. Цікаво, стой. Змянь. Недзе злева. Яна тут ідзе з боку праходу, адкуль мы прыйшлі. Ну, трэба ёй прасадзіць у галаву Яна крышачку. над нами дзесьці. Ёсць тут вентыляцыя? Так, Чуцівка, калі ты... А, у мяне бляха. мапы нету, глядзі, магільшчык там, у тым баку. Вось куды я гляжу, у тым баку лазер знаходзіцца. Там яна зараз. Добра. Вось яна наўпрост над нами. Не, Вось яна тут тут стаіць за рагом. А, Вось што яна. яна саромецца? Ну, яна такая, ну, дзяўчынка, мабыць. Ёй дазволена. Все, яна сышла. Так, нам трэба патрапіць Яна у капітанскі тут, яна не гэты. сышла, яна тут. Наўпрост зверху. Во-во-вось яна. Дай! Збегла. Так, чакай. Ну як збегла, яна ўсё яшчэ побач. Нам трэба патрапіць вось у кабінет гэты капітанскі. Трэба знайсці падземны гэты вентыляцыйны лаз, ці што? Ёсць? Ну, вентыляцыя ёсць. Все, полезли. Падземны лаз, дзе ён можа быць? Вентыляцыйны, не тое. Мгм. Ты такі зялёненькі. Ёсць крыху смарагдавы. Там-то зброї-то нема. Так, зараз налево Побач. будзем. Чакай, ну яна недзе тут ужо. Яна вось літаральна тут такая дзесьці. Над намі. Альбо пад намі. Альбо пад. Куди хлопці полізли? А, ну там вентиляція. Ай! Кидай. Так ми вже все, ми вже тут разом помрем. Жывы? Жывы. 2 разы ляшча дала. Усё, нам сюды. Їздісті. Лазер бярош, ці мне ўзяць? Бяры. Я лепш грошы пасабіраю, мне гэтыя вашы лазеры. Я не крыважэрна. Да блядь, є!
Я запнуўся парэньше і не праспеў праскочыць машыны. И что? Помер? Ну, там же ж у ну, тебе выбух. это. Ой. Все, у меня один только набойчик застался тут. У меня еще есть. Так, ну трэба ўсё роўна за ў гэту армеры зайсці, каб перанабіцца, бо я ж забіваць трэба як-ніяк. Там няма нічога. Так, гэта выйсці, нам сюды яшчэ праверыць вось тут. Пакойчык, можа там грошы ёсць. Поглядзі. Вашики. Так, Ці Airline. зброя моя? Яка маса що з кирочками? Червяки скрали. Такое магчыма. Яна побач, наўпрост ад А, нас. не халера я откинула. Так, дай я возьму лепш вось гэту, ага. Смажыць. Ты читал, Макс, что тебе пишут? Ось. Не-не-не-не-не. Вось яна. Не-не-не, бачыш, мы тут гойсаем з гэтай цёткай. А, вы уже тут? Да. Усё. Там армера была, памятаеш? Во, Давай я вось, зайду. Ну. Вядома, трэба зайсці. Шаграль, лазер у нас, калі што? То бок застаўся толькі па сутнасці твой вагнемёт. Засталося зрабіць дранікі. Не, ну з іншага мапа ось, хоць ты ведаеш мапу, трымаеш у галаве, но трэба ж глядзець, дзе знаходіцца гэта рэйдж і зброя, ўсё падобнае. Наўпрост ад нас, яна над нами. Яна там, справа. Так, так. Пабеглі да каточка. А дзесь унізе ўсё ж такі, я пайшоў на другі паверх, нема тут. Так, стоп, это не сюды. Это трэба выйсці. Не, так можна ж... Машина. Трэба вось тудою. Можна ж ось тудою. Адкуль мы прыйшлі, там Канці. ёсць праходу машынары. Дед, Дзе, што? вось там ёсць праходу машынары. Не Пайшлі. разумею. Что ты меня пожалишь, безсоромно ты? Блядь, мне сердце станет. Рубль по 5 рублей. Ой, доляр. Доляр. Ты куди повел мене? Ну вось Сюды? сюды можна прабегчы, і там машынары будзе. А тут што ёсць? Всё, О, вагнемёт ўсё, забраў. вагнемёт ёсць, то бок трэба хутчэй да Шаграля. Бо яна будзе каля яго хутка. Тут. Вось, Хера сабе, магільшчык, ты мой кумір. у сэнсе. Я не ведаў проста, што тут шлях ёсць. Гэта адзіны шлях у машынары, які я даведаўся ў першай жа місіі. То бок я ніводнага разу трубы гэтыя не злучаў, я заўжды сюды бег. Ну, тут же простей. Усё. Мы гатовы Дзень застракаць яе. Мяне лазер, у цябе вагнемёт. Зараз Яе падсмажым. побач няма. Так, UI Light, вітаначки, давно не бачилися. Так, привіт, мені тут подкинули білоруську гру з білоруською побач. локою Eternal Life of Gold Man. Перший раз про таку чую, ніхто не стримив з наших. Чули што? такое? Кого што? О. Да блин, зайди туда. Курва, я надгрызла голову! А що гэта за ваншоты? Яна яшчэ кагосьці, ёма. Яна ўсіх трох па чарзе адкуснула. Что Пипец, это вы Халеры сабе. загибаетесь? пипец. Где моя зброя? Так, подвышенная складанность, кажется. Ну так. Ну, Хто тут дядька, зброю калі- пакідаў? А, Картки, вот тут диски чистые. так гэта маё, гэта я там памёр. Не чапай А. мои грошы. Яна здесь побач.
Да чих, зараза такая. А што яна такая шалёная, курва? Можа, ёй трэба было больш зброю збіраць, слухайце? Тихо. А то мы дзве пукалкі ўзялі і палезлі на як гэтыя аматары. А у нас же ж усе адрадзіліся, хоць хапілы рэспаўну. Ну, я жывы. Я живий. А, на май... А, фу, добра. Але зараз паміраць нельга. Так, Не. больш нельга. Але што, я нічога не браў. Так, што можна тут падняць? О, Мяне забіў гэты рухавік. Чамусьці ён зараз нашмат хутчэй А там- праварочваецца. ну ён там вельмі маленькі таймінг. Ну, заўсёды быў. Так. Запрэшся парэнчую смерць. У цябе вагнемёт, а дзе лазер? Вось Ну, ён. магільшчык усё. Забірайце мае дыскі, дазваляю. Дзякуй. Та мы і в ужас адразу забралі. О, Калі шчыра. Лёха прыбег з чымсьці яшчэ. Вітанкі. Тут яшчэ Не, грошыкі ідзі, валяюцца. чую. То можа ён грошыкі раскідаў. Да ёб твою мать! Ой, я тебе трошечку подсмажил. Так, яна збегла. Можете падлікавацца, можа камусьці там трэба. Не пакуль не. Не, пакуль Але што все не роўно трэба. ваншот. Все роўно Ну так, ваншот. так, яна ўсё роўно на галаву скача і ўсё. А табе можа перанабіцца Ну- трэба, не, каток? Ну, а, так я адразу. Ну, гэта ж звычка просто. Ты маеш на увазе Ну, набою взять. каб было так, на 2 разы. На другі раз я не разы. Ей трэба збіваць головы. Ну, ось зараз пойду перанабіваць. Она, я так само, бо ў мяне мала. Добра, што яны яшчэ і магазин перанабіваюць, калі береш прыпасы. А я. А ты сядзі там наверсе дзе-небудзь. А як же я? Ты чакай, пакуль нас Ідзе, заб'е ідзе, кагосьці, ідзе. бо ў мяне палова хп раптам, калі каму цікава. Яна зараз будзе скочыць на кагосьці. Нават ведаю, що це... Здається, воно згорело. Давай, лупі. Набіваешся. Я не сыходь. Блять. Паскуда. Не сиходь. Вернись. На працы. Я пойду возьму ўсё ж Ну, таки, ці дверь. адхіляюся. Тут гармата одна ляжыць, слухайце. Чуеце? Ну, ці ж такі у нас напевно важливі. Ми може Всеслав візьмемо, ні? Яка гармата? Ну, звычайна вогнепальная, там. Дядя. А. Дзе лячылка? Падбяжы туды. Праверу, працуе, не? Можа закліне. То есть ти може яшчэ і наїбав. Во. Ні, збивайте. О, і збивати треба. Куди? Бля, як надо. Тетяна задумалася. Ні. Все. Як довго яно розматується. Постояла, почакала. Ага. Ну, А я не ну, перелюбив, покуль речення подумав. ой, ці мы заробім што-небудзь пасля столькіх перанабіванняў. Ну я покуль Після другое стільки, взяв, там по сотке забираю. самих. Десь. Заробимо головну бойку. А если ж смерти у тебя, бля. Да ну чепись ты твоей головы. Больше сподобалась голова котиная. Давай, смажем. Первый бейся. Фу! Где она? А, свинчила все что. Капец там дыму было. Все чорніло. Не бачу.
Парсючка смажили. Электрогазосварщик сидишь по узброению. Есть такое, ну. И кухару это шашлыки робить. Ну, красей на корпоратив выехали. Так, слухай, калі яна зараз сернула і збегла, то бок гэта сярэдзіны ці што, бойкі? Верагодна. Яна двойчы справа была, можа зараз злева будзе, не? Я Вот здесь по теперь правому боку. Вам ей это шукать, а не вас. Ну, выдаваўся гук адтуль. Що ж, боїться цяпер жесці. Лёха, ідзі па стелсу, глядзі. Жах. Раскручвае гэтую сваю. Трэба проста не, ну, моцна не гукі не рабіць гэтай, каб яна Ну так. нас не пачула. Так в сэнсе, а нам забіваць яе. Ну, что вы поплутали? Мы просто хочам, каб яна як бы так уці-уці. Ад старасці памёрла. Сепсис, мы же яе падсмалілі. То можа сепсис які. Ну, яна просто ўжо перапужалася моцна. А, сэрцевага нападу, я зразумеў. Вы уяўляеце, калі яна ад нападу памёрла дзесьці ў вентыляцыі, і вы ніколі не даведаецеся, будзеце яе чакаць, а яна ніколі не прыйдзе. Ну, Там выгляд такі- так не працуе. Таймлапс такі, як яна разлагаецца там за тысячагоддзя. То що, може зміняємо дислокацію, бо Ну, Падаецца, погнали она сюда туды не до прыйдзе. Шаттлбэю. Да, ідзіце, я пачакаю тут. Да ў сэнсе. Ну, ўсё, мы застаемся дваяк, зараз тут з'ядаюць усё слава. Усё па клясіка горару, па клясіцы. грошики. Вячеслав, яна ж скочыць на галаву, і яе можна збіць. А калі побачнікаў няма каму збіць, Да я то... прыму смерць. А Ось і нам. Пакуль разматаецца, пакуль то... Так, арморы. Где арморы? Подкажите. Ну, можем вярнуцца назад. Може, яна зараз расстрыгілася. Побач армеры, вон там прайсці. Дзе? Так. Дзе? Але тут лека уже ж нема. Ну, дзе чырвоныя трубы. Где червоная, где червоная? Вось сюды і на пакой злева. Злева. Ага. Я 10 здесь чую. Ой, каля мяне. Вай. Помни, за friendly fire кидае штрафу. Смаженый дед. Що там відбувається? Та нічого, так, все добре. Ну, кухар. Я просто праз вакенцы глядзеў тут у вас, што тут у вас. Поплечник году, курва. Не могу згадати. Будем называть Максима дед смаженая ляшка. Калісьці былі валасатыя гэтыя ляшкі, зараз будуць смажаныя. Што мен з гэтага офіса ці чаго, дзе там хлопец за школом стаіць, вось тое ж самае, напэўна. Чакайце, лячылка патрэбна, бо мне траціна заставацца. Ну, насмажылі нормально. Чакай, тут нема. Вы далёка не убегайте, а то у меня пакуль размотаецца, я уже Вось помогу. ты справа, што лекі хіба ж пазаду, або Нет, тут вось уже ёсць, ведаеце, дзе Далей лекі да шатлы. ёсць? Лекі вон, вось там. Вось у Централ Хаб, далеко бегче. Побегли. А, ну туди. так. А, ну так усё, мы ж добегли до центра, по-моему. Тут уже і тусим. Ратуйте. Чакай, тут я праз вакенца гляжу. Ну, про Я звакенцы ж- гэта і прыгожа, і бяспечна. Ну, Ну, там же все равно горыча, там же Я- вы ж паліце, як на Чакай. напалмом. а як же ж гэта? більше А я ж не нічога не знаю. вырашаю. Я ж нічога сам не зраблю. Ну, там.
Класічная гэта Можна адмазка. паўдзельнічаць, у сэнсе яшчэ гранату туды закінуць. А няма. Слухайце, вось сапраўды гранат бракуе ў гульні. А, вось, я машины зараз. Хлопцы? Куды? Ну куды? Збегла. О, что? Кот куди? Запрашаем, може не, ми туди не у той бок біжимо. Ну, шипієшся, душиш. П'єрся, так. Зараз пройдуть по усіх, я думаю. Кидай гранату! Куди ти так хочеш? Ты глядзі, а што гэта яна так хутка пачала збягаць ад нас? Танки, вы ж пататы. Так, і не, тут яна скочыць. Я тут намагаюся рабіць кінематаграфічна, каб вас з розных бакоў было гераічна. Уся слава. Справядліва. А там ёсць вентыляцыя? Да ладно же, не плачьте тут. Калі там няма вентыляцыі, то я б туды на пачатку Ой, Чё, Здесь и тут. Вось. Ты замахал. Та що Ну, так шмат адбуваецца? Не подобається вентиляцію. наша компанія. Треба зачиняти. Вентыляцыі шмат таму, што трэба дыхаць. Ну, зараз тільки гэты СО2 у нас. Сжигаем Форточку открыть, кислород. проветрить. По космосе. Дзе яна малая? Бегаць тудым-сюдым, мітусяцца. Ну, хвалюецца. Уже б забили б уже. Горить, палают, бегать, метусятся. Командек? Не. Как раз таки. Не, она тут недзе побач. А, ух ты ж боже, блядь, на голову не взлетела. Я щось завсёды не у том месте. Усе на месцы, не на месцы. Ну. Ты з гэтай гарматы хер патрапіш, яна нешта хутка знікае зараз. Можа падбяжым да шатла, можа яна там Можа, будзе, не? Так, може на шатлі ёсць гэты Трамки, справа. прибор, які показує ці почвари. Ян быў у магільшчыка. Мне падаецца, я позаду я чую. А, вон я позаду, хлопцы. Чик. Разогналась. Ого. Прибивайся. Вот это я, конечно, ее. А, электричная я хоч паралізує. Это я и, конечно, да. Тож грати? Гэта я, конечно, так. Малайчына я. Так, яна мне бляха пол хп знесла. Пойду. А, Так, яна. Можа не яна, але хер дакажаш. Можа, хтосьці дапамог ёй. оказалось, что Будем показывать лапы. Добросить Я корабля. бежу. Где там яна? Ага, это Шаттлбей убежить. Вось. Вось гэта Дзе? пират. Вось яна, без вока. Нарэшце. Нарэшце памерла. Троху салюта. Все, каточок добівай. Тут шматочек посмачнее. Берем. Посмешней. Добівай гэтых двух каточек. Што гэта за шуда? Ну ось такая почварная, якая голову откручивает. Ну, полгадзіны мы Да і наслалі. насколько хутенько скручивая голову з'їдає. Это ёрш. Это коктейльчик, видите, який. Голову. Я два рази помер. А,
Боже, я ж... Так, я ж машины рей, а потом это самое. Френдлі дэмэдж 104. Я думал, тут у мяне 300 будет, ці 1000, я не ведаю. У мяне 92, до речі, френдлі демеджа. А, вот так. Що ми скільки? Так, скидайте гроші. Скільки ми заробили, Так. я не розумію. У мяне атрымалася 468 і 1500 я аддаў магільшчыку. 700 на набои пошло. Скинуліся на лікаванне. Но... А у мяне пайшло на набоі і на лікаванне 600 агулам. Ага. Ну, я, дарэчы, не лікаваўся. Ну, як у сапраўдным Ну, а жыцці. хулі, памёр і лікавацца не трэба. Ну так. М. Так, что там хлопцы писали для мяне? Вы казалі. Які хлопці. Ну ты казаў, ты там глядзіш, што мне хтосьці піша. А, так ти вже поглядів там. Йой, А, Юя Лайт писал. А, вот О, оно что. я живий. Мы скинулись, а там это живые. Добре. Ну что, помпуйтеся. Это наша любимая зараз буде песня. А я ведаеце, что хочу? Я себе хочу шчыт узять. Замест мапы. Або Я, это... дарэчы, набываў сабе, толькі так і не выкарыстаў. Вось я хочу паглядзець зараз. Як яго абраць? Equipped. Выдатна. Інжектор, shield. Не, я працягну, мабуть, з радаром хадзіць. Мне ён падабаецца. Ну вось радар, шчыт і двое з мапамі. Калі раздзяляцца, каб шукаць нешта. Правда? А, шматочак. Дзякую, дзякую за кліпш. Ну, радар мне просто вось якраз таки мапу добра ведаю, коли добра адкладаецца. Ну, адзінае, што шукаць вось зброю і або штось падобнае, трэба гэта вось запамятоўваць на кожнай місіі. Мгм. Так, ну что, мы подвышаем ще складанность или гэтую самую берем? Ды, Конечно, можа, і падвышаем. яшчэ, думаю. Ну, Каб ужо Подвышаем. памерці. Докладно. ладно, я тады трейд-детектор возьму, напэўна. Ну, карацей, у нас выбор паміж знішчыць карабель альбо скрасці гэтыя дадзеныя. Не, ну, конечно, знищить корабель. Давай. Ну, Нас ён ніколі трэба. не атрымлівалася. Не, один раз было. Я ахвяраваў Хотим сваім яшчэ жыццём. кінематаграфічных, но... Ну, вось, шкада, што ў мяне там яшчэ секунд 40 запасу было. Трэба было на апошніх секундах. Ну, Для максімальнага гэта саспенсу. Паколькі складанасць у нас самая высокая, я мяркую, што у нас не будзе рэспаўнам. А, гэта самая-самая высокая. Так. з респауну як-то не пришпільно. Давай отматывай. Не, усё. Мы бяжым. Дякую, Патейте, за кліпчики. Що ти там може накліпав? Пататы ж просто так разом з Лёхаю там кляпаюць вовсю. А тата ж сёння парнуху кліпіў. Як яго яшчэ не забанілі. Дзе ён гэта зрабіў такое? У мяне на стрыме. А дзе ён яе ўзяў? На маім стрыме. То бок пататы ж кепскі, а ты не пасля гэтага. Я ж не казаў, што ён кепскі. Ну мне падалося з нас. Ой, ведаеце што? У мяне ёсць прадчуванне, што гэта будзе хуткая катка. Ну, питання на колькі? Ну, залежыць ад хто там нас чакае. Я зараз яшчэ намяўкаю якога-нибудь робота. Ну, будзе так. Будзе, магчыма, так. Респаун тикет 2 штуки. То бок О, ёсць. так это ж Кстати, выдатна. no respawn capsule. А, дзе ты бачыш? Так как капсулы спачатку трэба за гэта самае.
А ці Кранець. тільки тут ти глядів? На початку. Що ти зрозумів. Там же брифінг. Як я хоць виглядаю, у кого поглядзець можна гэта? Са шчытом. О, ты вот вугле як гэта, як планета. Будеш хадзіць усіх нас абараняць. Ну, бо я бачу, хтосьці зайшоў у гэтую кулю маю. Вось так, хоп. І ўсё. Ваше прышпільна. Давай, пагнали. Мне б такое нагарод. Так, гэта робот. Гэта робот, хлопцы. Робот? Фу. А што, ён сцежыць ужо вас, ці што? Не, то твары распілаваныя. На цела паглядзіце. Можа ён просто... Гэта можа быць і не робот. Бабка, яна трушчыць твары, а гэта можа быць і медуза. Ну, больш падобна сверло, ну як мяркуеце. Окей, давайте тады Хто у нас крок тут ставіць. судмедэксперт? Карацей, Кожны першы. адгрызеныя твары. Давайте спачатку туды. Капітанскі мостик. Яно ўжо побач. Што б гэта не было, яно ўжо побач. Ты таксама ўзяў гэтую штуку? Так я з ёй заўжды хожу. Зразумеў. Мне яно падабаецца. Ага. А вы там, может, святого ведаць, включили? я памру. Да не, просто прибегли поглядеть на мапу. Якая необычная. Просто тут Ну, я грошы капсулу розбір. можна пачакаць. Давайте, дзе гэтая дата? Скидайте. Ну, машины... в сенсе дата. Мы типа не знішчаем достроить базу. пошли? Так. Ну. Ну вырашалася. всё, тады можна ісці праз Кру, машинеры. Квартерс. Яно побач. Ідзем такі з катошкам 2 спойлеры. Это привет. Это привет. Привет. Так, можа яшчэ і выжывем. Будзе хутка забіваць. Ідзі ў сраку. Так, Йол тритмент, падаецца, яно там было. Камп'ютер гэта. Ой, не туды. Ну, нам зараз у машины різнув. Так, машинер Ну, я мне вже можна. адчинив, я зараз тільки комп'ютер шукаю. Так. Шаграэль 1, 2, 3, 7. Якую ти береш? Я побач з тобою. Чих. Ага. Хутка! А Хутка! що гэта было? І вона просто літерально паузу не робить ніякою. А там же ёсць якісь-то просто, ну, крипы, а ёсць якісь-то там вялікія, які можа хутка забіць. Як я памятаю. Я не разбирався, щиро кажучи, він просто подлетів, забив. Деда подлетели, бузьку дали и все. Ну, А где зброя? Что тут еще зброя была? О, тут зброя у когось у сраки торчить. Логично. Бляха, я забывся, які труби поглядів. 1, 2, 3, 7, 8, а які є? а слухайте, а можна я зроблю реч, яку, мабуть, не варто робити, але я хочу перевірити просто, як працює щит. Чи він працює супротиві до гэтага. Короче, Так, шукаю, ще не респаун остався. Так. Буде хутка. Якую ти робиш, до речі, каточок? Частку? Я синяя. Так, Чё, зброю значится, подшипить? 1, 3, 4, 5, 7. Опа, что это тискнул? А, Зброя не пишись, коли что. Экстренное поведомление, щит не Ой-ой-ой. працюю. Ага. Я і було насрать абсолютно на його. А коли не глядеть? Дик, коли ти, я ж так того, я ж просто пешки хожу. И все, я на просто подлазить под голову, и я не поспеваю ухиляться. Так ты пешки не ходи, может.
Не буду. Ну дык усё, вось шчыт выпрабаваны, ён апынуўся абсалютна А, бескарысным. ну все, І ўсё. тады все пешки не ходите тады. Засталося гэта шчыт гэта высветліць, як ён працуе супраць булькі, медузы, што там яшчэ, куля гэтая, правда? Во имя науки было все. Ну, Я тебе так, хочу ну. группу забрать. Так, 1, Покажи. 3, 4, 5, 7. Ну, Дякую. Зник. А я забыўся. Так, 1, 3, 4, 5. О, гэта ж было чырвонае, ты зараз 1, 3. сказаў, правда? Так, я ўжо туды іду, если не зрабіў. 1, 3, 4, 5, 7. Я у тебе позаду. Ну, я чую. Один. Угу. Так, 3, 4, 5, 7. О, червяк, бачиш? Ай, бляха. Где ты? Куда я подевся? О, Макс, не можешь заметил, вернуться кусается, трошки что назад, ли? поглядеть на червяка. О, нихуя. А, сидь. воу-воу-воу-воу. Тебе забили? Не, трошки покусали. Яны не зовсім полючше б'ють, бля. А, не, ладно, бля. Ой, не-не-не-не-не-не! Блять. Мінус Шаграэль. А як гэта здарылася? Ой, ён тут, Я ён ж каля рогами мяне. бился, и он заспавнился. Как на меня не Это была пыль. родлевка их всех по земле там. Не-не-не-не-не, не гляди мне в очи, не хочу, не. Не-не-не, не. Червяков этих. Вот что мне погляди, кажи, пил? Пил сегодня? А ну дыхни. Так, Да, меня ну, кусают. У меня там зброя была, возьми с меня зброю. Какая зброя? Про что ты кажешь? Ну так. Эй, Там мой кура. дупе торчит. А, Я а просто где- их... Вообще, Слава, Так, ты что не сбил тут? карту. Одну. У меня О, боже. 5. А, так все, нам Еще не копить, хватает. нам копить. Ну, поехали. Кому там? Да, да. Там уже две Сдекаются. торчит. А, окей. Так, тут нема. А, прошу вас, пан. Зараз насуем. Щось Так, ті- сямерку тихо. мы натискали, Шаграэль. Всё, Да, я сейчас пробираю, еще. И он, до речі, тут така. Хто? Я Добре. наперед Привіт. побіг. Я не хочу спинятися. Нам треба направо, так? Так, 1, 3, 4, 5, 7 было, здається. Боже, я вже Можна не ще пам'ятаю. взяти, може, ось гэты, який заморажує гэтых. Треба ісці. На привіда так, працює тільки заморозка, до речі. Калі у вас є така магчимість, обов'язково берете. У нас така магчимость є, але тільки дві руки у нас. І 3 слоти у заплечнику, алло. Ой. Ён побач. Ну, я бачу пепел якийсь за мною. Попіл льота за тобою. Іди у сраку. Прыемна, што ад яго паўхіляўся і ён задыспаўніўся. Нават пашкоджання ў здароўю няма. Overload Engine. Поробіть. Ну, оверлода енджин. Так може хтось побіжить уже до виїстя, а хтось ну ви розумієте, так? Не. А ви вже все, активується там? Ні, зараз я щось Бля, тройка. у носі поковирався. А тут вже налетіло. А я зараз помру. Дык а що ти робиш? Чим ти займаєшся? Я просто пытаюсь сховатися у сервера і поплакати. Ага. А що допомагає? Я просто не ведав. Ой, треба вертатися, тройку знести, недзе, слухай. Що зробити? Ён на мяне накінуўся, ідзе адсюль. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп.
Так. До речі, я на кнопку натисну, і там повинно зараз ось. Там пайшов процесінг Ну, який. треба бігти. Вам, ні? вам треба... Ні, якое? Вам треба перегрузити руховики по правих боках, по сходах А. ось гэтым. По правих бах? Доволі боках, довгий по лівих? процес. Правый, левый руховики, вы там ждемитесь, просто на максимум там руховики треба разогнать, а потом уже натискать среднюю кнопку. А, все. Так а хто тут? А, хто якийсь витащив? Що тут робити? Розогнати руховики треба. А, все. А руками ці нечто натиснути? Так, заходь руками, крути, хутка. О, Target Speed, глядите. Я ніколи гэтага не робив. На 100, на сколько? На 200? Ну, на На максимум. максимум, так, на максимум. Ну. Ой, Ну, пригоженько. Угу. а другое крыло это хтось взяв? Так, Я магічка, розкрутив, вже перегрузив. розкрутив. Все, ну добре. А, там ж каточок зараз назирає. Я забився. Но. Натискайте на... Ой, не натискайте, дайте я пробегу зараз кілометр. Краті, ви собі як хочете, я на шаттл побіг. Это вот и могильщик был, это Макс. Добре. Так ты натиснул? А, так ты уже натиснул. Так, я руховики запустив. Почекайте, тут Engine A тестинг, а Engine B critical. Хтось не допрацював. Engine A хтось не запускав, я так розумію. А, бляха. Все. Ну, Все ж таки Так, откусил о. мне голову. Два дозиратора. Не, ён такий. Задёбывает трошки. Хто не зробив працю? Бля, щось, ну, так. Давай, Почти під руки. ти за всіх Я повинен. на стол поставил. перетащишь. Что там? На 100, даже на 200. Здесь максимум. І он коля Я ж мене сказав, на раптом. максимум. Ой-ой-ой, Петр, где ты? Ой-ой-ой. А що Так робиться? треба було все ж Посилатися середню куди на кнопку фотографія. трошки пізніше щоб натискати, а то виявляється. Бля, никто не... Гэты мануал не давал Всем читать. капец. Ну, у нас тільки одна спроба була, ну, удала, А тому... куди більше, Всем курва? капец. А чому? Ні, чому? Да, головне тільки поворотний бок не побігши. Все, слушно йдеш. Чекайте, где Макс? На мене біжи. На мене. А, все. Макс уже в шатле давно сидишь, ты что? Ні, я ще не сиджу. Я ще не сиджу. Куди, який бок? Чекай, каб зачинить двері. Вопрос Пролетаєш, даже, зачиняю. вопрос. Ось. А, все, бачу. Вау! Даже- Блять, не. Яна залетіла на корабель. Урон поїх це добре Сука. чи ні? О, я передаю. Проворачиваешь. Ой, не зробили. Так, треба передохнути трохи. Отпочни, поляжи. А ви ведали, що... Мои До улюбленные речі. жартики. А? Ви ведали, що не зачиняються двері, коли хтось там знаходиться за іменно тим боком? Конечно. А, Все ты уже почекали. А ты думал уже полететь? Ні, я випадково натиснув, тому що до мене прилетів привіт. Все, зачиняйте. Хто повірить. Бляха, здрадники. Сядай, уже что ты идешь пешки. У меня уже все, мне уже дыхалка какая-то. 7 На секунд. пошлых секундах. О, ось я теж кінематографічний. Все, полетели нахер. Так, о, глядите, там он анимация на вот весь прошпиле. Мы побачим, Так, як так, воно так. буде. Побачим, була. Зараз буде пригожа. Не, не побачим. По съебах просто тапки в руки полетели. Де бачили? Де люстерка заднього вигляду. Виду. Ну ось. Гляди. А, все, Ти ж все. пам'ятаєш, що ми бою глядели? Да, а я просто не памятаю. Наверное, был пьяный. О, як прибоже. Ну все, ну это космос. Ось було прошпільне, коли б чужого би додали, ось його. Дик бабулька ж є на подобну вельмі на чужого. Ну, такое. Ну, авторські права, це І викуп так, уже, ну. це все. А, ну да.
З улікам таго, што гэта інды-студыя, як часам Варве любіць сказаць. Ну, добра, просто трэба галаву кудысьці на дупу прышпіліць, і тады будзе ўжо не аўтарскі правы. Ну, гэта Так. было б даволі кінематаграфічна. Ёсць такое, ёсць, так. Я згодны. Ну, так. Так, а Я чаму ще я думаю, бачу голова- толькі... А, во, ўсё. Шагрэлю 25 і Магільшчыку 25. 25? Колькі там грошай? 1888. Кожнаму. Ну, калі паміраў магільшчык, я аддаваў толькі 2000, а зараз чамусьці 4. Гэта як? Ну, а дарэчы, вось на мінулай складанасці я зарабіў больш. Вось, чаму мне засталася зараз. Мне засталася 3700. Ну, засталось толькі за хату заплаціць. За ацяпленне. Там уже... Ой, гэта было весело. По-моему, Тронах Шкада, што... ёсць гульні. Нават не Шкада, што только вы падохлі. Ну, затое, нягледзячы на тое, што падох, зараз я прамацую сабе трываласць на максімум. Буду бегаць шпарка. А гэта спрыт, хутчэй за ўсё. Спрыцік, ну. Спрыт. Хацеў сказаць, дзеду Максіму не спатрэбілася гэта хутка это... Не дапамагло. Не, ўсё спатрэбілася. Вось, дарэчы, трэба прыбраць шчыт. Вось, А вось шчыт не спатрэбіўся. шчыт так апынуўся шчытам просто. Ведаеце, Калі я не тэставаў бы, можа хтосьці з жывых бы яшчэ пратэставаў потым. Ну. застаўся. Я думаю, Я, ён будзе карацей- карысны супраць робота, які страляе. Ёсць такая так думка, таму што ён энергетычны і робота таксама акутвае гэтае энергетычнае поле. У мяне щось з гульнёй сталося, я не магу выйсці з меню апгрейду цяпер. А табе яно трэба. Можа там казік. За донат можа. Трэба людзі грошы закінуць. Я, карацей, узяў сабе гэты Health Injector, Всё. а ён будзе. Що гэта require shuttle Що cell upgrade? Що за вось, що такое? За місія. А, дарэчы, я бачу Capture там the specimen. распрашоўшчыкаў, там будуць блокі на шатле дадатковыя, уяўляеце сабе? Хутка Ага. яны павінны Не, выпусціць мне трэба, аднаўленне. карацей, адсюль выходзіць, бо... Божак, я выйшаў нарэшце. Раздуплюся. Капец. Я пойду Щось місію не возьму. Require shuttle cell upgrade. Там яны яшчэ плануюць за апгрейды, я не ведаю, карабля дадаць гэтае Так. самае, каб можна было місіі браць всерэдзіне. Так. І не толькі там штосьці яшчэ будзе Можам наконт гэта разлучыць? карыснага. Types of contracts. Ну што, Сіні абраў? танк пад пігвінай ніндзі. Тут просто есть вось гэты, вось бачыш там за 8000. Мы яго выканалі толькі што. Не, тут require shuttle cell upgrade. І ён залочены. Shuttle cell Можем upgrade. сасці сабе зрабіць там на карабелі. Насамрэч было б Падавай, лагічна паставіць пагадзі. на шаттл карабельную гармату і здалёк гэты вось расстраляць. Що за купола? Ну, там, дзе мы бадзяліся, Кольшчик. кольшчыкі жывуць там. Mission Room спецментара. Гэта мусіць быць в такім выпадку пакойчык свой, ці куды тут трэба бегчы. Можа вось тут? А, во, я знайшоў. Shuttle Customization. Дзе? Ну гэта на гэтым звонку. Праваруч ад шаттла. Праворуч ад Толькі капітану шатла. можа. Все, я бегу. Ось на мяне бежы. А каточак там сядзіць сабе спакойна. Да? Начали. Не халеры Максим забег. Ну, за security. Ну, до свайго пакою дабег ужо.
той бок пабег, так бы мовіць. Вось тут? Вось гэтае говно. Да мяне ідзі. Я тебе не Вось бачу. я. Раптам што? На тап націсні. А не працуе ён Ты так не тут. ведаеш? працуе. Все. Чаму ў мяне працуе? У пакоях не працаваў, дарэчы. Таму што пакоі гэта асабістая прастора, якую не след парушаць. Так. Контейнер. О, 28 касікаў я нас каштуялі. О, Контейнер для пачвары, якую трэба захапіць. так. 28к, у мяне толькі 12. Так што бяры Ну, штосьці іншае. Давайте скидываться, ну. Я ўсё вытраціў, ўсё прапіў. Что, нельга скидываться? Ну, вот, тут капитан все вырашае. Так это нам 2 разы тады трэба яшчэ, да? Каб 12к атрымаць. Ну, то можна наступным разам. Ну, лагічна. Куды дадаваць на абоі? Набой. У школу. На вокны. О! Глядзіце, які шаттл у нас атрымаўся. О, Ну, в сэнсе, з ім штосьці здарылася? Еще ж на руки. Лягушка гормит, памятаеце А, у эпику такого? раздача. То у эпику раздача некая. А, У ой, не эпіку у эпику, раздача а... гаўна. Ой, у Стиме что есть. С посылкой, кажется. В Стиме Раздачу раздаюцца. эпіку на гэтым тыжні ігнаруйце. На гэтым тыжні ў эпіку раздаецца гаўно. Так, а ты ўсё не браў, Лёха, нічога? Ніякай здачы? Дарэчы, цяпер нашмат менш эпічны. ой, такая классная А гульня. у цябе ёсць Там 3 магчымасць ревью. Это кастамайзіць яго? Маельшчык, Што? у цябе ёсць магчымасць кастамайзіць шаттл? Не, гэта можа рабіць толькі капітан. Я ж ужо туды тыкаўся. Усё, давайте, карацей, экстракт дэта. Дейта. Но это максимальная складанность. Так. Мгм. Яна самая. Ну, пакуль На, што больш за балансна ўсё мы церкві. зараблялі на гэтай жоўтай складанасці. Яна нібы найбольш такая фармішчая, ці як яе назваць. Прыгрэтае месца. Но Прыкрытнае. ціркі там на папярэднім тыдні раздавалі Nobody Wants to Die. Не. Ну так гэта было на папярэднім. А, дарэчы, гулялі Nobody Wants to Die? Ой, я давно. Бо я набыў яе для стрымінгу. Это быў першы год яшчэ. І за 2 стрымы прайшоў. Ну, І ўсё такое. когось, ці то ў дзеда, ці то ў Рудзі праходзіў. Рудзі таксама праходзіў так. Ну, файная гульня. А мне не спадабалось. Кому? А герой не спадабаўся галоўны, за якога ты гуляеш, бо То ў што цябе няма Доўбін? выбару ніякага. Доўбін страшны, так. Алкаш, наркаман, карацей, просто... І табе не даюць ніякага выбару, то ты ніяк не паўплываеш на яго. Ну, потому американцам подобаются такие, кто там п'е, курить, бо все американцы, яны все прилежные, О. добрые. А у нас жа ўсё інакш. Ну, У нас жа ўсё інакш. Што? Зброя ёсць. А хто-небудзь падыдзіце да мяне, калі ласачка? А дзе а где ты? На месцы я стаю, я просто не хацеў вархнуцца, бо мне падалося, я вышэйшы за вас на метр. Потому что ты А, ў ну ты... паветры. Так, трошечки. Ты вышейший, но зараз без ноги, да. Ну все. Мы уравняли. Хирургичную операцию вы провели. Абцасы подрезали, ну. Не треба быть вышей за нас.
Святлою. Святло, ё, мабыць, гэта зноўку тады будзе медуза? Не? Варагоў пакуль што няма. Веселые медузы. 4 распаў. 4? Ну, А чаму ў мінулы раз было 2? не ведаю. Хтось скраў. Монстр побач, Могу все монстр ж не позаду. максимально сказать? Максімальна, максімальна. Не ведаю хто, але ён збег. Это был я. А що тут грошикаў ні халеры няма? А, во, ёсць. Так, пакуначак знаходзіцца дзе? Ён у лабараторыі знаходзіцца. А, У самым куце. Пайшлі ў лабараторыю. Адзінае, што гарматы трэба яшчэ пазбіраць. Я вось не памятаю, дзе ў лабараторыі яны знаходзяцца, гэтыя гарматы. а голова пробитая. А що нам трэба рабіць? Расстрелянная скрасці. худшей. Скрасці скрыню. Может, зомбары? Ну, или Не, яны ўжо паўсталі, так, яны ўжо паўставалі. Ну, голова выглядае нібы прастрэленая. Ці прасвятлаваная, бля, я... Ой, а яно здесь побыл. Яно побач са мной. Мяне Яно хто? Ты не Не бачыш, ведаю. хто яшчэ? Невядома яшчэ пакуль. Пакуль за сраку не ўхапілі. Так, дзе гэтая бляха лабараторыя з... Што там трэба будзе цягаць? Гэта слойкі Ну, там. рознакаляровая. Лойки? Ну, Я пакуль што на баскеты. сябе адцягваю невядома кагосьці. І, блядь, што за Так, страх? 2 синих, 2 фиолетовых. А, Электрычны знік. но святло ж отключается, ну ж, памятаець, нестабільная херня. Я шчыра кажучы, не Было ж памятаю. Як вам план, калі б хто-небудзь стаяў там, на версі? Каля шчыта гэтага і запускаў кожнага разу. Да яно Ну, нібы само ўключалася, не? Ручную мы рабілі гэта. І гэта была куля. Памятаеш? Тут блакітная ёсць. Блакітная патрэбна? Не, так гэта калі забівалі. А я маю на увазе просто вось выпадковым чынам. Ну, я так і падазраю, што яна, бо тут голова прабіта іншым чынам. Блакітная шагрэль патрэбна слой, калі не, ці не? Так, 2 блакітных, 2 фіолетовых. Нясу блакітную. Я фіолетовый несу. Так, Ну, і не ці паглядзець на выглядаюць так мапу. атмасферна. Мне Мгм. падабаецца. Побач, што б гэта ні было, яно побач. Это... Куды несці Нейкія гэта? гукі імбент. Да, сгубился. Вось Это робот? у цэнтральным хабе, ну, Цікаве. О, треба. все, робот это ГГ. Надо треба бегче Ну, так. за світлом. Усё. Ну все, ГГ мінус. Могильч. Мяне ваншотнула адразу, от просто хопа і ўсё, і мяне няма. Я побачу, треба було сказати, що я там. Бля, я не веду, куда идти. Так, карацей, То- трэба адкрыць мапу, чакай. Хоць Ну, не сёння хоць Тембры Мапу. можа гэтай. У мяне, калі што, лячылка. Я мапу не браў, прыдурак. Каб ведаў, то трэба было браць. Ой, вот там робот. Дзе? Ночь там. дзесьці там у цемры. Як вы тут збіраецеся арыентавацца без ліхтароў? Я не ведаю, мне падаецца, трэба ось... Бля, не гляди сюди, не! Сука. Ай, блядь. Ой, Чакай. не, это тупик. Нет. Всё, я бачу. Бачу за шклом, хтось Дай бігає. пройти. А чаму ён блакітненькі? А ён сышоў вентиляцію, Шагрель, я Ну, тільки це що ж- побачив. Серйозно, так може. О, Цікаво. Хтось Включилося. включив сам? Чи так, воно яно само уключилося. Ну, я ж казав. Ззаді. А? Я ў прамым эфіры назіраю, як ён паглядзеў на каток. Ззаду. Куды ты меня привел?
Куди? Ой, Хто? кого. Я не розумію вогли, де ми. Лабораторія. Анчапіся. Ён за мною, за мною. Бачу. Пайшов нахер. Так у нас це вже естество, можна і помирати. Ні, дякую. Усьо, я здох. Да не ще. А, Ось тепер так. Так. Куди? Ой, бачите, сверліся. Ой, навошта я гэта зрабіў? так. Ой, то А ён может, хутка это веселый бегае, мне хлопчик? падаецца хутчэй, чым я. Слухайте, ўсё ж таки, я Я прапаную заўсёды быў пайсці на цэнтральны гэты хаб, каб Да. уключаць электрычнасць, і калі ён там з'явіцца, я просто буду каруселіць яго, я не ведаю, як яшчэ супраць яго гуляць. Все, сядзі тут до конца гульні. Ну, умоўна, там можна хавацца ад яго. Так, Было там такое. можна так пакруселіць хаця б яго бегчы. Бляха, я без мапы, як без рук. А ты все яшчэ са шчытом? Не, у мяне шпрыц, я ж сабе браў шпрыц у гэты раз. Ось разумееш, наколькі гэта Ой, святло. абсурдна, бо зараз супраць гэтай кулі ён жа ж не шкодзіць. Ён просто забівае адразу. Я бегу на Command Bay, бо зараз святло ухнецца. Бля, не, ну не ляці да мяне. Ён тут. Ой, блядь, ён за мной паляцеў. Уключайце святло, калі лазаце, каб ён за мной ходыў. Стаміны нема, зараз ёсць. Включаем. Куля, адчапіся. Адчапіся. Блядь. Мне бракуе стаміны. Ой, бля. Балет. Карузель. Кажется, я Я вже... так разумею, ён чарджыцца, пасля чаго некаторы час адпачывае. Не, ўсё. дзе гэта месца, Адцягні дзе увагу трэба- на... Адцягні увагу на Грэль, ён, бля, мяне заб'е зараз. Да ён за мной пайшоў. Дзе тое месца, дзе трэба гэты... Курва. Бляшанкі усталёўваць? Вось тут ідзе, я бегаю. Ну все, у него батарея уже села, он все уже стомился. Ага. Ён не стамляецца. Хочеш, каб я спыніўся і ад'ехаў? Ён не стамляецца. Всё, я цягну яго ад сябе. Цягні я ў Централ Хаб. Чуеш? Зможаш? Бля, не, святло зараз шофаецца. Я тут, калі што, я адразу падраблю. Ага. Ну, у мяне толькі стаміна скончылась. Не ГГ. Калі што ён падсвеціць. У нас 3 рэспаўны. Усе на месцы. Як у цябе там справа з кулямі гэтымі? Дык калі святла не Слойкамі. будзе, дык гэта ГГ. Ой, не. Усё. Ідэальна. Я просто не разумею, куды... Усё? Ты паспеў уключыць? Я паспеў, ё-моё. так. Я вже другий. Ну, Шикардос. это супер. Наверное. Центральный хоспитал Бэй, гидропоник фарм. Трэба неяк яго да мяне. Як бы яго да мяне сюды. А з іншага боку, калі ён будзе каля мяне, як я буду бегаць? Уключаць светло, калі раптам яно зноўку знікне. Я на лаборатории тусіць, ну... Что такое? Трэба яшчэ одна фіолетовая. Вы знайшлі фіолетовую? Так, увесь гэты час Грэль толькі шукаў. І Макс так само, да. А хто згубіў дыскі тут? Гэта мае былі. А шмёткі, гэта мае побач, рэшткі. ён кудысь на командек паляцеў. Рэшткі ваші тут. Я Так, до тебе паляцеў. ЖЖЖББ. хай ляціць, я не супраць. Калі што, ну, блин. Калі раптам. Прыгарнуліся. Ось гэтыя ваши псіхалагічныя траўмы.
Камунальныя пахі гэта траўма, якую усе добра ведаюць. З дзяцінства просто, з малаком маці, як кажуць. О! Ён тут. А! Пайшоў нахер! Бляха, тлустая срака. Зачапіўся. Зараз вам святло адключаць. Да, може без так, образовый, бо ён може такий злопам'ятний. Дарэчы, на Вось ты, є камандеку такая гульня, як гэта ты- зручна, бо ёсць святло натуральнае. Таму што Бачу фіолетовые. Вы, Есть калі такая што, крычыце, гульня, што вам криміналагічна, патрэбна там привід святло. може реагувати, коли на образи розныя. Ну тут мне падаецца навряд. Богу не скоріць. Ух, я поспел. Во-во-во-во-во. Главное, зараз как только. Так. Только каб гэта, у меня стаміны хапіла ад яго убирать. Мужчина, що ви тут зробите? А я тут живу. Все, срака. Распердака. Гамон. Щось у медикал би я не знайшов фіолетового, а оранжерею обшукав. Лабораторія... А, ну лабораторія довга. А, ні, чекайте, не лабораторія. Ай, куди то було? Живем. Хлопцы, вы Ой, як там? Вы мне знайшов. сперва здачу давайте. А, ні, так, лабораторія довга, що так. Где? Ты шприца користав. А, ти знайшов? Якой шприц? Про що ти кажеш? Ти ж його не дарма взяв. А побач нема. Живрика. Далі, Заблудив. Ён каля мяне. сюди. Я його він тут тут каруселю. догоняє. А тут же синій лежить. Чому ніхто не того? Я не можу дає? все усталювання, нам не хватило. Тут просто увесь гэты час синяя лежала посередине, в центральном хабе. Так ми вже усталювали. Я убегал, убанчил от этого робота. Потел. Ось, а я на том еще лежал. Ти не боронив, напевно. Так, ён пакуль тут побач Пішло са мною. вантажиться. Блядь, что ж ты такі хуткі? Світло сідає. А куди Бля. далі? Але з дорогами справляється не надто. З пошуком шляху? Ну, Ну то добре, калі так. Ще маю шанец нейкі. Так, у нас Бля, не кончилась поспел, електричність. нельзя пришли. Ну, Блять. Знову своїми копитами зачепився за нешта. треба на новую процедуру запускать. О! Гиперкту. Дороги. Что 10-й стрик? Вось у тебя стрик заховался, а вы еще... Макс А и хто Фоксі сті- злетели. А хтось лох. Ой, Так, не отпустив, Хутка я добре. Я гэта. Ну що, ви там? докладна максимальна складаність. Так. Ну Так, що ми? що Ми... щось активувало. Подається, що ми амаль що... А ні, тут зашильно. но тут просто обиходний шлях такий трошечку цікавий. Ой, А, ой, у інший бок. Ой, боже, на носі присядать, якого курва ляду. карусель. А, Так. Два рази і все. Що здарилося? Що таке? Все, ну да, промінь половинило. потрапить. А, промінь. Располовинило. Ну, я достаю аннигиляторная пушка. Почекайте, а що ви тут? А, Пушка. Мімас таки добре, ну. О боже, у мене вже голова болить. Ой, а що за гок? Ні, тільки не кажи, що ти сюди прилетів. А, усе, він мене забив. Таки споймав. Бля, це що за гуки? Що це дренне? Я не про гэта.
Не паглядзець, А што ён настрой тут побач спаўся? стаіць. Не, ну, зараз 0. Так, але ён зараз да вас паляціць. Раптам што? Вы як там дайшлі да гэтай скрыні ці не? Ну я дастаю яе. Ужо амаль дастаў. Ой, халера. Хотелось бы вернуть свои грошики назад. Эх, з якога боку її збираць? А, Такі чумадан, а гэта дакладна флешка? Да, Магічка, ты щоб ад'ехаў? Я яшчэ на пачатку. А, ты капсулу не ўзяў. Не, мяне падчас выключэння святла. Зразумеў. Таму я вось тут ужо колькі часу займаюся кінематаграфіяй. Да что? Зразумеў. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Яна ой-ой-ой. каля мяне раптам што, то вы павінны данесці гэта будь як. Святло сюда. Блин, я тут так незручно помер, тогда я что, я свои грошики не заберу? Чёрт. Мне подается, что каточек уже сбег. Каточак, ты як там? Я ўжо да Централ Хаба іду. Каточка Чакай, ўжо яна была тут без машины. яна са мною побач была тут у Централ Хабе, так што будзь Ага. акуратны. Але пакуль што я не бачу. Яна кудысьці адляцела, мабыць, на цябе. А, машины же ніхто не адчыняў. Я зараз пагляджу. А я не бачу яе побач. Шинери. Так. Не разумею, Щось святло не згасае ці не? Так, я уже на шаттлбей бягу. Ну, каточек амаль што прыбег. Скажы, калі дабяжэш, то я пабягу ў твой бок таксама. Так, святло зараз офнулося. Каточек Но зайшоў на все, я хату. выхожу в шаттл. Угу. Так, я Бля, іду ну не, паціху. ну не, ну ты серьезно, идите нахер! Яна каля цябе? Так. Это за мной залетела на корабель. Хавай сябе вон. Не, ладно. Так, дзе гэты шаттлбей тут? Стаміна, не! Вось. Но, хлопцы, там на шатле ляжить скрыня. Зразумеў. Вы же ж падла, а? Нават не паспеў ставіць. Чакай, трэба стаміну берашы, бо інакш яна заб'е. Опа-на. Мінус усе на месцы. Яшчэ не. Кусь, кусь, Бяжы, бяжы, бяжы. кусь. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Все, Макс, давай. Бяру. ГГ. А, я на цябе Да, з'ездзіць почти. зараз? Не, ён ну, в бункеры схаваўся. Опа-на. Што такое? Да, что? Дзе яна тут Выйдзе, будзе? яна стаіць, чакае. Дзе гэтая бляха скрыня? Трошечку далей, ну, перед гэтым самым, вось злева. Ага. Опять этой катакомбы, куда тут есть? Ну што, гатовы? Ну, усе слова бежыць. О! Але гэта на кому ты ідзеш? У левы бок, да. Да! Ай, блядь, Яшчэ курва! ўлева. Яна на караблі. Бля, да что ж такое? Я короче, просто захопила у Яна нас корабель, просто так отжала. адціснула яго. Да вы уже, блин, могли бы уже слететь уже отсюда и все. Ды не паспеў, я просто падыходзіў да дзвярэй, каб зачыніць іх. Ладно, треба ось Яна це просто ось. мяне Опа, бачу, там напаткала на висить гэтым. Ну что, где я пробегу зараз ці не?
Не, Магічна так радуецца кожны раз, калі ўсе на месяц памірае. Ну зараз, Не. калі ўсе слова ад'едзем, мы ўсе прайгралі. ты галоўнае слухай на шатле націсні на каб дзверы зачыняліся, не ведаю, інакш мы не адляцім, бо крэсла не працавала без Уже дзвярэй. отлетели уже давно. Та не пра гэта Калі пачвары размова. на караблі, дык усё. Усё добра. О, ёсць выжыўшы. А ну што Дзякуй Да, Богу. что-то залагало уже дико, что Ну подумал. щось не тое. А где так. скриня? Скриня не На месцы, все, уже там. Вставлена. Уже там, сядай ляцім на адсюль. месцы, усе на А, месцы. все, добро. Сядай, полетели. Ну, что-то вы зарабили уже. Ашмурець. Каток прыцягнуў, Макс уставіў. Ну, А я размеркаванне. А магічку ўсё дзеяў. фільмаваў. Вообще слава прыйшоў, просто паехаў. Ну шо, па ўсе задачы па ўсіх раскіданыя. Да. Ну, конечно, гроши никто не собирался с Командная ними праца. делиться. А уявляеце, што каб зараз Ну, я в минус все зайшоў. у мінус паеш, ну што зробіш, ну О, мне штосьці капнуло. штосьці ёсць. Получка. Блин, так треба было все макс... А, не, там нельзя было все макс делать. Добро. Маєш на увазі деньги кап... на стен часопіс. Ты на гэта маеш на увазі капсулу гэту набыць, так? Ну, гэта уже наступны. Ну так. Ну так. Мы зробім лепш, слухайце, на наступным стрымы дзве жоўтыя, гэта будзе па 6 тысячаў, і там будзе Это только калі ніхто не гатова. памрэ. Ну вядома. Я ж таму і кажу, што две патрэбна, бо зараз у мяне 13 900, то бок калі мы зробім адную выдатную місію, ніхто не памрэ, і ўсё зробім як належыць, то адпаведна будзе ўжо 20-ка. Вось, ну і другая, а колькі там 28 патрэбна было, так? Жудасць. Дайце я зменю, ласачка, сабе гэтую бляха. Шпрыц, які, ну просто, апроч мінімапа нічога не працуе. Що выкарыстоўваеш зефірчыкі. Усё, шановны. Вы гатовыя разыходзіцца? Ну так. Дзякую вам велічэзны. Дзякуй. Было весело. Вельмі Я весела, мне нікога разу не спадабалася. выжыў. Ну, затое... Своє асаблівае дасягненне, ведаеш? Мне падаецца, у Стиме павінны зрабіць нейкую ачыўку типу руіна или якар, штосьці падобнае. Не Не вже дажыву. 10 каток за пар, там щось подобне. Штосьці такое, так. Добре, дзякую вам велічэзны. Ну, было неблага. Дякую. Все, сустрэнемся, пачуемся. Дякую. Да новых сустрэч. Так, адпачывайце. Дзякуй, хто быў на стрыме. Всім папа. Так, шановні мої, ми зараз трансляцію сумісну таксама разорвем. Вось, і будемо, відповідно, розвітуватися. Усім величезне дякую за прогляд. Ми з вами побачимося завтра зранку, будемо розбирати Ведьмара, переклад, трошечки погуляємо. Але у основному мяркую, що буду вам скардзіцца на праблему, магчыма, хтось там нагугліць. І мы штосьці нават вырашым. Вось, тых праблем, які існуюць з перакладам. Вось, ну, у любым выпадку, вечар яшчэ будзе Helldivers. Так што, усім велічэзны дзякуй. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, на Твічы мы пабяжым у рэйд. Каго мы зарэйдзім? Ёсць Тодзі, ёсць Шагрэль, ёсць Лепус. Спадар Лепус, дарэчы. Чаму? Ну я мяркую, што Шагрэль таксама ж будзе зараз працягваць стрыміць, там, а давайце да яго. Гэта будзе ўсё ж такі па-шляхетнаму, правда? Разам пагулялі і аўдыторыю яму аддалі. Вось, такія пакуль што план, так што сустрэнемся заўтра, надоўга не развітваемся.